Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і наш гэты стрым са студыі, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Сёння, 5 лютага, спевак Юзары прэзентуе сінгл «Падзяка сэрца». Такім чынам выканаўца рэкламуе свой першы беларускамоўны альбом, выхад якога запланаваны на красавік. Пра тое, што з сабой уяўляе новы паварот у творчасці Юзары, і ўвогуле пра творчыя планы і як дайшоў да таго, што пачаў спяваць выключна па-беларуску, мы і пагаворым з маім сённяшнім госцем, і гэта, як ні дзіўна, сам Юзары. Добрый дзень. Добрый дзень. Пачнем, можа быць, вот з самага пачатку. Гэта першы беларускамоўны цалкам альбом. Ну, гэта ўвогуле першы альбом. Ввогуле першы альбом. Першы альбом, ввогуле, таму што я да гэтага шоў вельмі доўга. І так гляньце, паступова... Юзары мы ведаем як мінімум з 2011 года, і вот толькі першы альбом за ўвесь час? Конечно, тому что я ведаеце, вот, што мяне ведае, там тот адкажа адразу, што я вельмі так крапатліва і вельмі так крок за крокам такі крытычны да сваёй творчасці, таму гэта доўга. Я лічу, што першы альбом гэта першае слово, калі ты ўваходзіш у якісь там дзверы. Таму павінна гэта быць вельмі так якасна, вельмі так, не ведаю, ну, з поўнай і ўдзячнасці, і разуменнем таму, што ты робіш. І што гэта не толькі для сябе, але ж для сваёй краіны. Таму што я ўдзячны сваёй краіне за тое, што я тут нарадзіўся, і што у мяне ёсць тут сябры, і што моя радзіма тут. Таму што я гэта адчуваў і зразумеў толькі тады, на жаль, а можа быць і дабру, так, калі я ўехаў вучыцца ў Санкт-Петербург. Таму я гэта зразумеў, і крок за крокам, год за годам я пачаў рабіць крокі да таго, каб ўсё ж такі звяртацца і зрабіць якасную беларускую музыку, таму што я лічу, у сэнсе сваёй адукацыі, я лічу, што тут не хапае якаснай беларускамоўнай музыкі, якая можа прагучаць на ўвесь свет. Таму, гэта мае пробы, можа быць, ёсць какие-то памылкі, але ж я лічу, што ўсё зроблена так, як патрэбна быць. Ну вот атрымліваецца, што калі гэта першы альбом, і ён адразу беларускамоўны, то тут можам мы ўвогуле казаць, што Юзары паціху шоў да таго, каб усвядоміць, што трэба выконваць па-беларуску. Атрымліваецца не, вот как бы адразу? Я адразу лічыў, што трэба спяваць па-беларуску, трэба рабіць штосьці па-беларуску, і ўвогуле, як інакш. Як інакш, што павінен рабіць сам беларус, любы. Таму, але ж я бачу, што калі я адразу пачну гэта рабіць, мяне ўвогуле не зразумеюць, і гэта будзе, можа быць, іншы якісь рух, і, можа быць, я бы не стаў тым, кем я зараз з'яўляюсь. Вось, таму я рабіў ўсё паступова, гэта ангельскія песні, расейскія, але ж у меня ёсць толькі дзве песні на расійскім языке, і все астатнія на беларускай і ангельскай. І ў мяне ёсць зараз такое правіла, калі я дзесьці спяваю, дзесьці выступаю, у мяне ёсць 50, а то і 70% беларускамоўных песен. Гэта не важна дзе, это Расія ці Украіна. У Украіне гэта цалкам можна быць на 100%, так? Але расійская, і яны згаджаюцца на гэта, згодны, і ім спадабаецца. Мы гэта ўбачылі ў алімпійскім, калі мы выступалі. Увесь народ потым пісаў нам, што на расійскай, што мы нічога не зразумелі, але гэта было сапраўды крута. І
яны адразу не зразумелі, на якой мове, таму што яны пабачылі, хтосьці учуў, што гэта украінская мова, хтосьці пачуў, што гэта польская мова. Ну, увогуле, канешне, былі тыя, хто і пачуў беларускую. Але атрымліваецца, такі юзары, такі досыць хітры хлопец. Ён зацісаўся спачатку ў гэтую тусоўку дзяржаўнага шоу-бізнесу, так бы мовіць. Ну, уявім, што ён ёсць гэты дзяржаўны шоу-бізнес, там паказваючы, што ён там я тут па-расейску, я тут па-англійску, а потым, калі зацісаўся, прынялі яго за свайго, ён бац, і беларускамоўны альбом. Ну так, есть такая пасловіца, калі уся сістэма ператвараецца з галавы, так. Таму трэба пачынаць, ну, гэта такі, конечно, так радыкальны, але ж, ну, трэба спачатку зразумець увогуле ты на што ты можаш зрабіць і гуляць па правілах тых, як увогуле прынята, так? Таму гэта вопыт, я зразумеў з першага, што я зрабіў, гэта, конечно, Еўрабачанне, таму што у нас вельмі гэта папулярны праект. Таму зразумеў, што патрэбна з гэтага пачынаць. Але ж, канешне, у мяне першыя две песні былі цалкам на ангельскай мове, таму што мы едзем у Еўропу, таму патрэбна паказаць еўрапейскую, так, музыку па іх правілах. І трэцяя, з якой я паехаў, таксама была на ангельскай, але ж быў варыянт на беларускай мове. І былі 18 варыянтаў гэтай песні. І мне дапамагалі і з Польшчы, і з Расіі, і з Украіны, і таксама з Беларусі. Былі варыянты. Я сам рабіў шмат варыянтаў, каб знайсці гэтую вось сярэдзіну, так, секрэт, так, перамогі, так. Але ж мы як гэта атрымалася, гэта іншая размова, але ж я ўсё роўна кожны дзень прачынаўся з той думкай, што чаму калі пачнецца той час, калі я змагу цалкам спяваць на беларускай мове, і гэта не саромецца, каб людзі не саромеліся гэтага, каб яны зразумелі гэта, чтоб яны не чулі ў гэтым нічога дрэннага, і што гэта сяло якое-небудзь, так, як это было ва ўкраіне у той час. Гэта адбывалася і ў нас. Я вельмі рады ў тым, што у нас прыйшоў іншы час, калі мы можам гэта рабіць цалкам і не саромецца гэтага. Але не было такога перасцярогі такой, што ну ладно, вот сябры, ну усе прывыклі да таго, што яны там па-беларуску спяваюць, это вот такі бренд, вот такая картачка, якую паказаць. А што як ты пачнеш спяваць па-беларуску, то цябе не зразумеюць там астатнія з гэтай вот, ну так бы афіцыйнай тусоўкі, там все гэтыя дразды с лепрыконцамі, там і астатнія там ланская паглядзе, скажа, ты што? Не, Дразды вельмі цудоўны, Крапанов вельмі такі, мы сябруем, вельмі цудоўны чалавек, і ён такі вельмі універсальны, і гэта яго фішка. Вось. Ведаеце, што насамрэч тое, што прыйшоў проста час, калі я зразумеў, што ў мяне хопіць сіл і эмоцый, і у мяне ёсць каманда людзей, якая таксама разумеюць, да чаго мы імкнемся. І да чаго імкнецца наша асяроддзе, нашы прыхільнікі, якія таксама имеюць свае думкі, свае ідэі. І мы зразумелі, што именно без мовы зараз увогуле нічога не атрымаецца вялікага. Калі мова пачынае, калі ты разважаеш, ты размаўляеш з мовай унутры сябе, тады мова пачынае размаўляць з табой і дапамагае цябе. Гэта непазбежна. І ты проста пачынаеш рабіць тыя крокі, якія ты сапраўды абавязаны рабіць. І яны дапамагаюць табе рухацца хутчэй і натхняюць цябе, каб ты рабіў яшчэ больш крокаў. Таму зараз, калі мы зрабілі першы рух, это песня «Мора», вельмі шмат людзей, якія пісалі нам, што вось такая казка, песня, яна вельмі
сексуальная, яна вельмі магічная такая, так, і мы зразумелі, што гэта вось ён рух, вось патрэбна, і мы з задавальненнем рабілі гэта. І пасля была песня «Супрацьлеглая». Ну, і шмат людзей, хто не умее, не ведае, як гэта вымаўляць, тому што вельмі цяжка вымаўленне для расійскамоўных, але ж «Супрацьлеглая» вельмі такая песня моцная, такі от пасля вот гэтай сексуальнасці, магічнасці, вельмі моцная, такая жорсткая песня, і яна вельмі цяжкая в исполнении, так? Яна вельмі цяжкая, гэта вакальна, таму што, ну, калі я записываў гэта было вельмі шмат дубляў, вельмі, і калі я выконваю яе ў канцэртах, я так рыхтуюся, таму што гэта, ну, вельмі цяжка. Таму, канешне, будзе вельмі цікава, вельмі така адукацыйна для астатніх людзей, вакалістаў, якія будуць, мабыць, выконваць калісьці гэту песню, і гэта як адукацыя таксама. І я выдумляю наступная песня, гэта 3-й сінгл, які стаў такім гімнам ААН. Мы зрабілі вялікую дабрачынную акцыю па ўсей Беларусі, па ўсім гарадам. Мы шмат чаго рабілі, каб, ну, так адбылося, што гэта стала песня гімнам, так? Таму што, ну, всем спадабалася, калі мы выконвалі гэта ў тэатрах, так? Гэта такі вельмі прыгожая пляцоўка для выступу такой музыкі. І мы зразумелі, што вось яна якасная музыка беларуская, вось, і мы патрэбны далей рухацца. І вось наступная песня «Падзяка сэрца», якая так выключна так такі 4-й сінгл усім альбому. Застаецца толькі 3 песні. Ну, цалкам да альбому, тому што ўсе песні па 4-5 хвілін. Ну, ось мы ўсё ж таки анансавалі прэзентацыю сінгла, а ўсё тут разважаем на такія тэмы. Ну, справа ў тым, што афіцыйная прэзентацыя будзе толькі о 18-й гадзіне. Сёння. Да, сёння о 18-й гадзіне. Тут всё как бы ёсць, але яно пад замком, пакуль яшчэ. Ну, але вот юзары, ну, тут зараз такая практыка пайшла, усе нам даюць права першай шлюбнай ночы. Вот, скажем, кандыдаты будучыя прыходзяць, аб'яўляюць у эфіры Еўрарадыё, што яны ідуць на прэзідэнцкія выбары кандыдата. Юзары прыйшоў і сказаў, што вот будзе. Паколькі мы не можам паставіць відэошэраг пакуль яшчэ гэтай песні новай, але ці можам мы папрасіць цябе, каб ты хаця бы вот так акапельна праспяваў, паказаў нам, што з сябе ўяўляе новая вот эта вот песня «Падзяка сэрца». Ну, добре, давайте, наверное, с припева, так, каб сразу. Падзяка сэрца, як вогнішча пылае, і ў часе цемры са мной размаўляе. Падзяка сэрца, лаем адчуваю, і святлом вачыма все тое, што я маю. Ну, такі. Я трошки зрабіў таксама секрет, тому што я зараз перазмяніў строкі, каб пабачылі іншы сэнс. У чым ідэя «Падзякі сэрца»? «Падзяка сэрца» такой увогуле такого сказа няма. Давай, можна я перапыню тебе на одну хвілінку, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё, а потым мы вернемся і ты раскажаш сакрэт гэты. Зміцер Лукашук, юзары ў студыі Еўрарадыё, прэзентацыя сінгла з першага беларускамоўнага альбома спевака. Мой стиль распался в пыль. Я слишком выпил. Я худший из мужчин. Так долго был один.
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Памёр доктар гістарычных навук Міхаіл Касцюк, яму было 78 гадоў. Касцюк адзіны ў нашай краіне акадэмік-гісторык. Спадар Касцюк ураджэнец Навагрудскага раёна. У 1988-99 ён ачольваў Інстытут гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук. Аўтар больш за 250 навуковых працаў, узнагароджаны ордэнам Францішка Скарыны за свой даробак. У Беларусі анансавалі прыняццё заканадаўства, скіраванага на далейшае паляпшэнне дзелавога клімату. Гэтыя дакументы абмяркоўваліся ў аўторак у Лукашэнкі. Першы віцэ-прэм'ер Аляксандр Турчын пакуль не раскрывае падрабязнасцяў. У бліжэйшы час у дакументах зробяць праўкі, яны будуць апублікаваныя, адзначыў Турчын. Канцэптуальна тыя асноўныя рэчы, якія ў іх выкладзеныя, кіраўнікоў дзяржавы падтрыманыя, адзначае Турчын. Сёння офіс Белаві эвакуявалі, бо паступіла па імэйле паведамленне аб мінаванні. На месцы працавала міліцыя. Каса знаходзіцца, нагадаю, па адрасе вуліца Леніна, 18. Экспарт венесуэльскай нафты знізіўся на 10% на фоне санкцый США. Сітуацыя ў краіне дрэнная. Ураду цяжэй знайсці пакупнікоў нафты. Гэта абсалютная катастрофа, не засталося ніякай магчымасці транспартавання нафты, заявіў лідар венесуэльскага прафсаюза нафтавікоў Луіс Эрнандес. У Парыжы на пажары загінулі 8 чалавек. 3 дзясяткі пацярпелі, і гэта толькі паводле папярэдніх звестак. Пошукі працягваюцца. Прычыне ўзгарання 8павярховага дома невядомая пакуль. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і мой госць, спявак Юзары. Сёння Юзары прэзентуе сінгл «Падзяка сэрца». Гэта песня з яго першага і адзінага пакуль беларускамоўнага альбома. Юзары, ты пачаў гаварыць пра тое, што вот ёсць у гэтай песні разынка. У чым сакрэт «Падзякі сэрца»? Ну, акрамя таго, што гэта песня такая манументальная, яна такая эпічная і вельмі грамотна-музычная, так, і вялікая, таму што там 4 з невялічкім хвілін працяг. І там ёсць некаторыя такія сказы, некаторыя словаўтварэнні, як прыклад «Падзяка сэрца». Увогуле так не гавораць беларусы, але ж мова мне падсказала, што так патрэбна быць. Там ёсць хто пабачыць гэта, пускай дасылаюць паведамленні, што яны пра гэта думаюць, якія думкі водзяць, таму мне вельмі будзе цікава, таму што гэта новыя такія, ну, такой новы напрамак мовы, развіцця мовы, тому што, ну, мне так здаецца. І я гэта лічу, што так патрэбна і далей рабіць. Вось. Няхай дасылаюць усе, хто слухачы Еўрарадыё, дасылайце свае паведамленні, то што як вы лічыце, вось гэта цікава, вам гэта цікава, ці вам вы штосьці знаходзіце ў гэтым якісь-небудзь стыль, новы стыль беларускай мовы, таму што мне здаецца, што мы павінны, ось асабіста артысты, усе музычныя дзеячы і культуры і мастацтва павінны рабіць ось такія вось эксперыменты, можа быць, як хто хоча называць. Вось, ну, ось так. Дарэчы, вот мне цікава, я так разумею, што ўсю музыку пішаш сам. Конечно. А вершы? Вершы, ось «Падзяка сэрца» — гэта маі словы. Мои словы, так. І будзе яшчэ некалькі песень у альбому, дзе я сам таксама пісаў словы, таму што вось калі мне дасылалі прыклады, свае варыянты тэксту, я не знаходжу ў іх такі зюм, тое, каб яны увогуле аб'ядноўваліся з музыкай. Яны вельмі там грамотныя, так, яны вельмі такія складаныя, яны вельмі
ну не ведаю, яны грамотныя, яны Але не з чапляюць. пункту гледжання, як так, яны не чапляюць у музыкі разам з музыкай. Яны як от просто калі чытаеш іх, тады да, так, вельмі цудоўна, вельмі прыгожа, але калі ты спяваеш гэта, калі ты чуеш, яны не так уражаюць, так? І таму я паспрабую я зрабіць гэта сам. І таму вось просто яно атрымалася. І мне гэта падабаецца ўсім, хто чуў ужо гэтую песню, ім всім спадабалася, і гэта такі еўрапейскі, можа быць, і амерыканскі, можа быць, і беларускі, і увогуле якісь такі стыль, які мае права быць. І вось, мне вельмі цікава, што будзе, як эта песня увайдзе ў народ. Ну, а пакуль што вот мы все ж таки запросили спевака, музыканта да сябе ў студыю і размовы гаворым, ну, толькі што паспяваў, конечно, вельмі прыгожа юзары. Тым не менш, мы маем магчымасць адну з песень будучага альбома, ну, як будучага, ён уже фактычна гатовы, толькі што будзе прэзентаваны і даступны для праслухоўвання ў красавіку. Таму вось песня з гэтага альбома, песня называецца «Новае кіно», гэта запіс з Белсата, у студыі Белсата юзары рабіў. Калі ласка, паглядзім, паслухаем гэтую песню, каб уявіць, што зараз робяць юзары, а то, можа быць, хто-то і не чуў нічога, слухае, думае, ой, які файны хлопец, а што ж ён там спявае? Ну, так вот, глядзіце. Сенс рок-н-ролла мяняла ўсё ў жыцці. Можа быць, гэта ўсё кіно. Можа быць, гэта ўсё віно. Я п'янеў ад цябе, губляў равновагу зноў. Адгарэў, нарадзіўся, калі далічыў да 100. Табе не 20 і застацца маеш шансы, каб сказаць адно. Мне такой не знайсці, аднава шукаць не стаў. Можа быць, гэта ўсё кіно. Можа быць, гэта ўсё віно. Можа быць, гэта ўсё віно. Можа быць,
Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Вось такім будзе новы альбом. Першы новы адзіны. адзіны беларускамоўны альбом «Юзары». Вот мне гэта музыка вельмі блізкая. Я люблю такую музыку. Але вот ты сказаў, што хочацца вот нешта новае паказаць, вот, але вот, по-моему, гэта такая вот даволі традыцыйная. Гэта менавіта гэта песня, яна такі вот блюз, так мы яго і называем, блюз, але ж яна будзе ў альбоме гучаць па-іншаму, трошкі па-іншаму. Гэта такі жывы лайв-версія, так, таму мы ведаеце, вось я калі слухаю калісьці песні які-небудзь там іншых артыстаў, можна, калі ты слухаеш першую песню, другую песню, табе спадабаецца, потым трэцюю, чацвёртую, і увогуле табе так, ну, скучна адразу становіцца, таму што ўсё аднолькавае. Гэта песня адзіная такая ў альбоме, калі ёсць такі прысутнасць блюзу. Яна ёсць таксама, калі я паставіць ля там мора, ці я выдумляю, ці падзякі сэрца, это ўвогуле разныя песні, яны не аднолькавыя. І таму павінна быць рознакаляровасць альбому, а не аднолькавасць песні да песні. Гэта традыцыйная песня, так, каб мы бліжэй маглі выконваць яе бліжэй да народу, калі вось у студыі ці там на вуліцы якой-небудзь, калі якія-небудзь там акцыі адбываюцца. Яна можа быць выконана проста іншымі артыстамі, так, без плейбеку, без якіх-небудзь там вялікіх бэндаў, так, яна проста можа выконвацца пад адну гітару, ось раяль, там бас-гітара і барабаны, так. І гэта будзе традыцыйна і зразумела. Але мы ж опять же таки зноў паўтарюсь, так, што яна будзе па-іншаму гучаць, і яна будзе больш такая, больш вялікая, што ли, ну, так, больш, а яна больш будзе, там больш будзе інструментаў, больш будзе такі, яна будзе дольш гучаць, так, таму, ну, вось так, яна мае такі два варыянты выконвання. Яшчэ пытанне, вот у нас пытаюцца, ўсё ж такі, зараз будзе такі рок-гурт «Юзары», там, ці, можа быць, іншую назву прыдумаеце, ці это там вот «Юзары» і бэнд, ці ўсё ж такі гэта сольны праект застаецца? Як вопыт паказвае, што увогуле мой вопыт, можа быць, гэта іншыя людзі скажуць па-іншаму, але гэта мой вопыт, што вельмі цяжка зразумець і аб'ядноўвацца, калі артыст і фронтмен мае гісторыю мінулага, у мінулым, і станаўленне, так, і гэта вельмі цяжка. І я прывык да таго, у Санкт-Петербургу я спяваў з вельмі вялікімі бэндамі ў тэатры, у клубах, у усялякіх там на экзамене там тым часе і госэкзамен. Мы працавалі з вельмі цудоўнымі музыкамі, які зараз іграюць там і з Вайнгамі, і ў Іване Урганце, да, так, і вот група «Фрукты», так, это вот усе мои, ну, амаль што ўсе мои аднакурснікі, вот бубнач, мы разам вот засталіся разам, іграем і супрацоўнічаем. Я прывык да вельмі вялікага ўзроўня і вялікай аддачы адзін аднаму. І гэта павінна быць як сям'я унутры. І калі мне цікава чамусьці навучыцца у басіста ці там у гітарыста, у бубнача, так, мне тады цікава, і ён можа штосьці пацікавіцца, штосьці для сябе ўзяць. Таму гэта і з'яўляецца рухам, гэта з'яўляецца адукацыяй, самаадукацыяй. Мы павінны навучаць адзін аднаго. А калі, ну, вось я магу так сказаць, што мне не давялося, пакуль што, можа быць, мне не давялося сустрэць тых музыкантаў тут, і калі я магу чамусьці навучыцца самому.
І калі я кажу одну фразу, за гэтай фразай павінна зразумець шмат яшчэ чаго трэба зрабіць. І я да гэтага прывык. Таму што ў нас не было вялікіх размоў пра тое, як павінна быць, як тут сыграць, як тут сыграць. Я павінен сказаць эмоцыю, і тады меня разумеюць. Таму што калі я пачынаю адукоўваць чалавека і казаць, як іграць тое ці іншае, тады мы проста ў гэтым затонем. А можна я табе задам правакацыйнае Так, пытанне? конечно. Вот зараз мы рыхтуемся да святкавання 100 першых год БНР, Так. Дня волі. Будзе канцэрт, ну, спадзяюся, што будзе на стадыёне Конечно, «Дынамо». Прыходзяць да цябе і кажуць: «Юзары, заспяваеш на канцэрце на нашым?» Я вам адкажу, уже сказалі, і я згадзіўся. Вот так вот. Конечно. Вот першы... Так что не провокацыйны. Другі інсайт. Па-першае, это как бы прэзентацыя сінгла, па-другое, ужо ведаем дакладна першае... Ведаеце, я вельмі, как сказаць, з разуменнем, мае адносіны з разуменнем да маёй краіны і таго, што адбываецца і ўвогуле у музыкі, у культуры і ў мастацтве. І я ведаю, што патрэбна зрабіць так, каб гэта развівалася ў правільным руху, ў правільным напрамку. Таму маі ўсе прапановы ці маі дзеянні павінны вельмі уважліва разглядацца. Таму я буду спяваць на Дзень волі, і гэта не правакацыйны, а увогуле нармальнае пытанне. А не баішся, што пасля гэтага, скажа, адмовяць табе ва ўдзеле ў розных канцэртах там за Беларусь? Ведаеце, я, канешне, пра гэта разумею і пра гэта ведаю, але вельмі, як сказаць, у мяне інакш я не хочу іншага. Я не хочу іншага напрамку, не хочу іншага. Просто я не хочу іншага. Я хочу быць беларусам, я хочу быць з мовай, я хочу размаўляць на мове, я хочу рабіць на мове. І хочу, каб наша краіна таксама размаўляла на мове. Калі гэтага не будзе нацыі, і якая увогуле не такая вялікая, і як ні артыстам, як ні гуртам, як ні культурным дзеячам гэта рабіць. І мы павінны проста аб'ядноўвацца і рабіць агульную ідэю. Дзякуй вялікі. На гэтым мы завершаем наш эфір. Я нагадаю, што сёння у нас прэзентацыяй новага сінгла і інфармацыяй пра свой новы, першы, адзіны беларускамоўны альбом, а таксама з прызнаннем таго, што вот ён будзе выступаць на Дзень волі са сваёй праграмай. У эфіры быў Юзары. Дзякуй вялікі і дзякуй за тое, што нам заўсёды кажуць, што каб паехаць у Расію спяваць, трэба па-расійску, каб Еўропу па-англійску. Мой прыклад не. А тут аказваецца, што не, і па-беларуску паўсюль прымуць і зразумеюць. Дзякуй вялікі, Юзары. Зміцер Лукашук, гэта быў эфір Еўрарадыё. Праз 15-20 хвілінаў у нас у гасцях адзін з удзельнікаў адбору на Еўрабачанне. Маша Яр вам назаве яго. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.